Вітаю вас на праграме «Агара. Беларускі вектар» на тэлеканале «Белсат». Я Ганна Любакова. Сёння мы абмяркуем ролю Беларусі ў еўрапейскай архітэктуры бяспекі, ад расійска-беларускіх ядравых вучэнняў і вайны супраць Украіны да эвалюцыі падыходаў Еўропы да Менску і будучыні самой Беларусі. Да нашай дыскусіі далучыліся дэпутаты Еўрапарламенту ад Літвы і Чэхіі Віргініюс Сінкевічус і Нікола Бартушак, а таксама Тым Газабрук, прафесар міжнароднай палітыкі універсітэту Генту у Бельгіі. Дзякую всім, што далучыліся. Віргініюс, маё першае пытанне да вас. У мінулым месяцы Беларусь і Расія адпрацавалі дастаўку і прымяненне ядравых боепрыпасаў, а Украіна назвала Беларусь ядравым плацдармам каля межаў НАТО. У той жа час аналітыкі папярэджваюць, што гэта не абавязкова азначае непазбежнасць новага наступу супраць Украіны. Як гэта ўспрымаюцца ў Літве? Перш за ўсё, безумоўна, гэта ўспрымаецца вельмі негатыўна. Гэта яшчэ адно пацвярджэнне таго, што Беларусь, як мы часта схільныя думаць, мае дыктатара Александра Лукашэнку, але фактычна ён ужо не кантралюе сітуацыю ў краіне. Відавочна, што Расія са сваёй пастаяннай агрэсіўнай вонкавай палітыкай працягвае ціснуць далей. Я сапраўды не думаю, што грамадзяне Беларусі хочуць бачыць ядравую зброю на сваёй тэрыторыі. Ніводзін еўрапейскі ці літоўскі палітык ніколі не ставіў пад сумнеў тэрытарыяльную цэласнасць або незалежнасць Беларусі. Наадварот, гэта заўсёды падтрымлівалася, таму ў размяшчэнні ядравай зброі няма ніякай неабходнасці. Гэта адпавядае выключна інтарэсам Расіі, якая імкнецца яшчэ больш пагоршыць сітуацыю ў рэгіёне. Але яшчэ горш тое, што гэта непазбежна выклікае рэакцыю з іншага боку і напружанне пачынае нарастаць. І я сапраўды не хацеў бы, каб Беларусь была закладніцай Расіі ў гэтай сітуацыі, калі сама яна мае вельмі мала магчымасцяў уплываць на падзеі, але выкарыстоўваецца як інструмент для далейшага павышэння напружанасці. Бо гэтае напружанне накіравана не толькі супраць Украіны. Як вы ўжо згадалі, тэрыторыя Беларусі выкарыстоўвалася для нападу на Украіну. Я вельмі добра памятаю, як быў міністрам эканомікі і сустракаўся з тагачасным прэзідэнтам Пятром Парашэнкам. Ён ужо тады ведаў, што гэта можа адбыцца. І калі б нешта адбылося, Лукашэнка мог бы толькі папярэдзіць яго прыкладна за 48 гадзін, але не змог бы нічога зрабіць, каб перашкодзіць праходжанню расійскіх войскаў праз тэрыторыю Беларусі. Цяпер жа сітуацыя становіцца яшчэ больш небяспечнай з размяшчэннем ядравай зброі, што таксама павышае напружанне з боку НАТО. Давайте якраз паговорым пра рэакцыю НАТО, пра якую вы згадалі. Літва нядаўна абмяркоўвала магчымасць размяшчэння амерыканскай ядравай зброі як дадатковага фактару стрымлівання. Ці ўзмоцніць размяшчэнне амерыканскіх ядравых сродкаў бліжэй да Беларусі бяспеку, ці гэта можа стаць дадатковым фактарам эскалацыі? Што вы думаеце? Гэта класічная дылема, якую трэба вырашыць. Ці стане гэта элементам стрымлівання і знізіць рызыкі, ці наадварот будзе далей павялічваць напружанасць. Я проста хачу адзначыць, што дыскусія ў Літве пра магчымасць размяшчэння амерыканскай ядравай зброі, якая запатрабавала б нават зменаў у Канстытуцыі, насамрэч стала рэакцыяй на тое, што адбылося ў Беларусі. І я не думаю, што нехта з грамадзян хоча быць уцягнуты ў такую сітуацыю. Мы выразна бачым, што Расія дзейнічае надзвычай агрэсіўна, цярпіць няўдачу ў вайне супраць Украіны і шукае магчымасці пашырыць напружанне ў іншых рэгіёнах, магчыма, каб крыху палегчыць сваё становішча на ўкраінскім фронце. Але гэта таксама нагода для грамадзян Беларусі задумацца, ці хочуць яны быць закладнікамі такой агрэсіўнай і фактычна тэрарыстычнай вонкавай палітыкі, якую праводзіць Расія. Сапраўды, каб было зразумела, гэта вядома адказ і рэакцыя на тое, што робіць Расія і рэжым у Беларусі. Гэта не эскалацыя з боку развязваць НАТО. Такім чынам тут усё зразумела. У мяне ёсць пытанне адносна іншага аблічча Беларусі. Нікола, пытанне да вас. Абраная прэзідэнтка Святлана Ціхановская неўзабаве наведае Чэхію. Давайте паговорым пра іншы бок Беларусі. Ці ёсць у развязу стратэгіі адносна таго, як падтрымліваць дэмакратычныя сілы Беларусі з аднаго боку, а з другога боку, як вы бачыце значна больш жорсткі падыход у сферы бяспекі ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі? Як спалучаць гэтыя два падыходы і гэтыя дзве стратэгіі? Вядома, ўся сітуацыя, якая цяпер адбываецца ў Беларусі пры рэжыме Лукашэнкі, сур'ёзная праблема не толькі для грамадзян Беларусі, але і для Украіны, а таксама для ўсяго еўрапейскага звязу, бо яна стварае для нас рызыкі бяспекі. Калі існуе нестабільная сітуацыя і аўтарытарны рэжым, гэта безумоўна ўплывае і на еўрапейскі звяз. З аднаго боку, нам не варта панікаваць, але з другога боку мы не павінны недаацэньваць усю сітуацыю, бо гэта сапраўды рызыка для ўсіх суседніх краінаў. Мы таксама бачым, што Беларусь з 2021 года ўжо не проста саюзнік Расіі, але паступова становіцца часткай расійскай вайсковай інфраструктуры. І гэта тое, на чым мы павінны сур'ёзна засяродзіцца.
адбудзецца. Святлана Ціхановская, безумоўна, адна з найбольш вядомых прадстаўніц беларускага дэмакратычнага руху. І тут, на маю думку, вельмі важна адрозніваць рэжым Лукашэнкі ад грамадзян Беларусі, якія імкнуцца да дэмакратычных каштоўнасцяў. Гэта вельмі важна, бо людзі сапраўды маюць патрэбу ў нашай падтрымцы. Яны заслугоўваюць свабоды і права жыць у стабільных умовах. І гэта неабходна падкрэсліць. Святлана Ціхановская была запрошаная ва ўкраіну на сустрэчу з прэзідэнтам Зеленскім. І, на мой погляд, гэта добры знак. І, як я ўжо казала, Украіна дэманструе, што адрознівае рэжым Лукашэнкі ад грамадзян Беларусі і беларускага народу. Мы яшчэ вернемся да гэтай тэмы. Вельмі добра, што вы пра гэта згадалі, але пакуль спынімся тут. Аднак я хацела б удакладніць наконт падтрымкі грамадства, пра якую вы казалі. Што менавіта вы маеце на ўвазе? Што можа зрабіць Чэхія і што можа зрабіць Еўрапейскі звяз для народу Беларусі? Гэта добрае пытанне, бо, вядома, вядуцца размовы пра тое, як і дзе павінен займаць пазіцыю Еўрапейскі звяз, і ці варта нам спрабаваць весці дыялог, ці не варта гэтага рабіць, і хто насамрэч будзе прадстаўляць Еўрапейскі звяз у такіх кантактах. Такім чынам, ёсць розныя варыянты. Пакуль што вельмі шмат чаго застаецца незразумелым. Я не думаю, што наша задача вызначаць, хто павінен быць лідарам Еўрапейскага звязу. Але мы павінны сказаць, што сітуацыя ў Беларусі сапраўды ўплывае на бяспеку, якую мы маем тут у Еўрапейскім звязе. Калі гаварыць пра нелегальную міграцыю, то было некалькі выпадкаў, калі, напрыклад, людзей дастаўлялі да межаў Польшы і было каля 40 тысячаў незаконных уездаў, ці, прынамсі, спробаў уезду ў Польшчу. Гэта таксама аслабляе нашы пазіцыі, бо ўвага НАТО тады была скіраваная менавіта туды. Такім чынам, я таксама бачу ў гэтым аслабленне пазіцыяў Еўрапейскага звязу. Арганізаваны міграцыйны крызіс сапраўды працягваецца, праўда, нягледзячы на пік, які адбыўся ў 2021 годзе, ён нікуды не знік. Вядома, былі ўведзеныя санкцыі, але яны пакуль не здолелі цалкам ліквідаваць гэты крызіс. Але давайте вернемся да вайсковых вучэнняў. Такім чынам, вы ўспрымаеце гэта як дэманстрацыю, ці ўсё ж лічыце, што існуе рэальная пагроза эскалацыі, перш за ўсё з боку Расіі, але таксама пры падтрымцы рэжыму Беларусі? Я ў асноўным бачу ў гэтым элемент палітычнай дэманстрацыі, палітычны сігнал і сродак стрымлівання. Але гэта не азначае, што мяне гэта не турбуе. На маю думку, удзел Беларусі ў гэтых вайсковых і ў тым ліку ядравых вучэннях выглядае вельмі трывожна. Гэта сігнал з боку Расіі пра тое, што яна гатовая выкарыстоўваць ядравую зброю, што яна валодае ядравай зброяй і што гэта частка яе рэакцыі на еўрапейскую падтрымку Украіны. Гэта таксама спосаб рэагавання на тое, што Украіна робіцца смялейшую і наносіць удары па аб'ектах на тэрыторыі Расіі. Такім чынам, гэта палітычны сігнал, але вельмі трывожны палітычны сігнал. І той факт, што цяпер у гэта ўключаная Беларусь, таксама выглядае для мяне вельмі трывожна. Чаму, на вашу думку, у гэта ўключана Беларусь? Для гэтага ёсць розныя прычыны. Адна з іх, я думаю, заключаецца ў тым, што гэта можа быць спосабам запэўніць рэжым Лукашэнкі. Маўляў, вы вельмі важныя для нас. Мы размяшчаем ядравую зброю на вашай тэрыторыі, таму вы настолькі важныя для нас, што мы ўмяшаемся, калі адбудзецца народнае паўстанне. Мы ўмяшаемся, калі Еўропа пачне падтрымліваць апазіцыю. Гэта таксама спосаб пашыранага стрымлівання, каб сказаць Еўропе: калі вы падтрымліваеце беларускую апазіцыю, мы ўмяшаемся. Але я думаю, што самая важная прычына, чаму Пуцін робіць гэта, заключаецца ў тым, што гэта спосаб праекцыі сілы наперад. Калі паглядзець на ядравы арсенал Расіі сёння, у яе няма тактычнай ядравай зброі або тактычных ядравых ракет, здольных дасягаць тэрыторыі Літвы, Украіны або Польшы. Магчыма, нешта такое ёсць у Калінінградзе, але мы ў гэтым не ўпэўненыя. Акрамя таго, у яе няма тактычнай ядравай зброі для такіх задач. Таму размяшчэнне тактычнай ядравай зброі ў Беларусі фактычна дае Расіі магчымасць нанесці ядравы удар з выкарыстаннем тактычных ядравых ракет. Гэта быў бы меншы ўзровень эскалацыі, чым выкарыстанне стратэгічных ядравых ракет. Таму гэта дае ёй дадатковы варыянт дзеянняў. Але больш за ўсё мяне турбуе тое, што тычыцца беларускага насельніцтва, і мы ўжо пра гэта казалі. У гэты працэс уцягваюцца беларускія
вайскоўцы. Цяпер у іх з'яўляецца магчымасць наносіць ядравыя ўдары па тэрыторыі НАТО або па ўкраіне, падзяляючы адказнасць з Беларусю. Робячы гэта, яны могуць спадзявацца, што калі выкарыстаюць ядравую зброю разам з Беларусю, НАТО будзе наносіць удары не па Расіі, а па Беларусі. Такім чынам, Беларусь фактычна становіцца ядравым буферам для Пуціна. У гэтым і заключаецца цынізм рэжыму Лукашэнкі. Ядравая зброя робіць Лукашэнку больш абароненым, але адначасова робіць менш абароненым насельніцтва краіны. Фактычна, беларускае насельніцтва ператвараецца ў ядравы буфер для Расіі, і гэта вельмі цынічна. Расія абараняе сябе, ставячы Беларусь і беларусаў пад небяспеку. Але наколькі імаверны сцэнар патэнцыйнага адказу з боку НАТО ў выпадку нападу? І як гэта магло б адбыцца? У 2022 годзе было шмат размоваў пра тое, што Расія можа скарыстаць тактычную ядравую зброю не ў Беларусі, а ва ўкраіне. І тады НАТО вельмі выразна заявіла: калі Расія гэта зробіць, мы не будзем адказваць ядравай зброі, але адкажам звычайнымі ўзбраеннямі, прычым вельмі эфектыўна. Па сутнасці яны заявілі: мы выведзем з ладу ключавую інфраструктуру Расіі. Таму найбольш імаверна, што калі Расія выкарыстае ядравую зброю ва ўкраіне або супраць тэрыторыі НАТО, адказ не будзе ядравы. НАТО адкажа звычайнымі ўзбраеннямі, але вельмі жорстка, ударамі па розных вайсковых аб'ектах на тэрыторыі Расіі. Таму я думаю, што адказам НАТО не стане удар па Беларусі, але ўжо сам факт таго, што Пуцін можа прымусіць нас думаць, быццам Беларусь з'яўляецца для яго ядравым буферам, робіць нас менш бяспечнымі, бо гэта дае яму дадатковы ядравы варыянт, вельмі цынічны варыянт, пры якім ён выкарыстоўвае беларускае насельніцтва як буфер перад сабой. І гэта мяне сапраўды турбуе. І я думаю, што беларусам вельмі важна гэта пачуць. Акрамя таго, у нас ёсць даследаванне Chatham House, якое паказвае, што большасць беларусаў выступае супраць размяшчэння расійскай ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі. Але, вядома, працуе праволукашэнкаўская прапаганда, якая спрабуе паказаць, што гэта нібыта абароніць Беларусь, хоць насамрэч усё адбываецца наадварот. І тут вельмі цікавая розніца з Літвой, дзе парламент фактычна будзе галасаваць аб гэтым пытанні, дзе грамадства павінна пагадзіцца з такім рашэннем. У выпадку ж Беларусі я нават не думаю, што Лукашенка меў права голасу ў гэтым пытанні. У 2002 годзе, вядома, рэжым унёс змены ў Канстытуцыю падчас так званага фіктыўнага рэферэндуму. Такім чынам, з Канстытуцыі Беларусі сапраўды быў выключаны без'ядравы статус краіны. Але давайце перайдзем да іншай тэмы, бо яна таксама вельмі цікавая. Ці можна стрымліваць дыктатара, не размаўляючы з ім? І калі вы ўсё ж размаўляеце з ім, ці не легітымізуеце вы яго такім чынам? Віргініус, прэзідэнт Макрон таксама патэлефанаваў Лукашэнку ў мінулым месяцы, зусім нядаўна. І гэтая размова, здаецца, сведчыць пра тонкі, але важны зрух. На працягу многіх гадоў падыход еўразвязу грунтаваўся на ізаляцыі і непрызнанні. Але пасля апошніх расійска-беларускіх вучэнняў Макрон, як паведамляецца, папярэдзіў Лукашэнку наконт пытанняў бяспекі і пра тое, што Беларусь не павінна ўдзельнічаць у магчымых нападах, асабліва ў вайне супраць Украіны. Ці можна гаварыць пра новы еўрапейскі падыход? Як гэта ўспрымаецца ў Літве, асабліва ўлічваючы, што Літва традыцыйна выступае за больш жорсткую пазіцыю? Я думаю, што калі спытаць усіх, хто сядзіць за гэтым сталом, а таксама звычайных грамадзян, то ўсе скажуць, заўсёды трэба шукаць дыпламатычнае рашэнне. Але часам гэта проста немагчыма. Лукашенка заўсёды быў віртуозам размоваў з абодвума бакамі, але пры гэтым працягваў рабіць тое, што рабіў заўсёды – узмацняць кантроль над грамадзянскай супольнасцю. Па сутнасці, кожнага апанента зняволілі. Кожнага журналіста, які хоць на хвіліну дапусціў думку, што гэты рэжым не з'яўляецца добрым, зняволілі. Я ўжо не кажу пра прадстаўнікоў апазіцыі, іх таксама зняволілі. І на працягу многіх гадоў гэта не змяняецца. Я думаю, што прэзідэнт Трамп прыклаў шмат намаганняў, каб размаўляць з Владзімірам Пуціным. І тут, у Еўрапарламенце, нас таксама абвінавачвалі ў тым, што мы нібыта распальваем вайну ва ўкраіне і не даём шансу дыпламатычнаму развязанню. Адбылася сустрэча на Алясцы. І што? Сітуацыя ва ўкраіне палепшылася? Не, яна стала яшчэ горш. Расія пачала яшчэ больш жорстка атакаваць цывільныя аб'екты ва ўкраіне, колькасць ахвяр павялічылася. Таму я думаю, што размовы з такімі рэжымамі, на жаль, гэта хутчэй сігнал для шырокай аўдыторыі, каб паказаць. Мы спрабуем, але рэальнасць такая, што гэтыя рэжымы робяць усё магчымае, каб захаваць сябе пры ўладзе. Такія размовы даюць рэжыму магчымасць паказаць сваім алігархам і колам падтрымкі. Бачыце, я ж казаў вам, пачакайце некалькі гадоў. Цяпер нас адсунулі ў бок, але потым нас зноў запросяць за стол перамоваў. Мы скажам ім тое, што яны хочуць пачуць, а потым вернемся і будзем рабіць тое, што самі хочам. Так адбываецца ўжо шмат гадоў, і гэта тычыцца не толькі Расіі і Беларусі. Я думаю, што гэты сцэнар, паводле якога дзейнічае
дзейнічаюць дыктатуры ўсюды аднолькавы. І нават санкцыі, на жаль, аказаліся недастаткова эфектыўнымі супраць такіх рэжымаў. Але Дарэчы, яны ўсё яшчэ дзейнічаюць, эканоміка запавольваецца. Эканоміка, так, але ўлады імкнуцца прымяншаць маштаб праблемаў, бо ў краіне няма свабодных СМІ. Таксама людзі часта нават не маюць паўнавартаснага доступу да інтэрнэту. І Расія цяпер ужо выпрабоўвае гэта на практыцы, напрыклад, адключаючы інтэрнэт у асобных раёнах Масквы. Такім чынам, праз падкантрольныя СМІ яны звычайна тлумачаць усе праблемы тым, што гэта нібыта віна Захаду. Але пры гэтым кажуць, наш вялікі лідар шукае рашэнні. Лукашенко вельмі вядомы тым, што ездзіць па фермах і вучыць людзей, як правільна калоць дровы. Але людзі ж бачаць, што існуе крызіс, што растуць цэны, ёсць інфляцыя, эканоміка расце не так хутка, як раней, існуе ізаляцыя. Людзі гэта таксама заўважаюць, і СМІ, вядома, таксама існуюць. Мы самі прыклад гэтага. Мы дасягаем аўдыторыю ўнутры краіны, нягледзячы на тое, што працуем на выгнанне. Таму тут, безумоўна, існуе такі дваісты падыход. З аднаго боку, ізаляцыя рэжыму, і, наколькі я чую, Літва будзе працягваць прытрымлівацца гэтай лініі. Я лічу, што неабходна і далей чыніць ціск і пасылаць вельмі выразны сігнал, таму што або рэжым сапраўды робіць крокі назад, дазваляе свабодныя СМІ, вызваляе палітычных вязняў, але вызваляе іх не для таго, каб сёння адпусціць некалькі соцень чалавек, а заўтра пасадзіць яшчэ 1000. Што якраз і адбываецца. Менавіта, пра гэта я і кажу, таму я не бачу сапраўдных зменаў, і я не думаю, што яны адбываюцца. Я з вялікай павагай стаўлюся да прэзідэнта Макрона, да лідараў Еўразвязу, але, на мой погляд, ім трэба больш размаўляць з грамадзянскай супольнасцю і прыслухоўвацца да яе. Трэба думаць пра тое, як умацаваць грамадзянскую супольнасць, як дапамагчы ёй даносіць свае пасланні да шырокіх колаў беларускага грамадства і стаць процівагай дзяржаўным СМІ, якія фінансуюцца з бюджэту і, на жаль, займаецца таксама прапагандай і прамываннем мазгоў. Нікола, у мяне таксама ёсць да вас крыху філасофскае пытанне адносна тэлефоннай размовы прэзідэнта Макрона з Лукашэнкам. На працягу многіх гадоў многія ў Еўразвязе ўспрымалі Лукашэнку як чалавека, які цалкам залежны ад Пуціна. Але ці не легітымізуе такая размова Лукашэнку ў пэўнай ступені? Якая ваша думка? Гэта сапраўды вельмі добрае пытанне, размаўляць ці не размаўляць. Я думаю, што калі мы паглядзім на пазіцыю Еўразвязу і спытаем людзей і палітыкаў, то ўбачым, што яна даволі ясная. Рэжым Лукашэнкі – аўтарытарны рэжым. Мы таксама добра разумеем рызыкі, якія ён стварае. Аднак, калі мы хочам займацца рэалістычнай палітыкай, трэба прызнаць, што пытанні бяспекі часам патрабуюць камунікацыі. Незалежна ад таго, дапаможа гэта ці не. Менавіта гэта, на мой погляд, і спрабаваў зрабіць прэзідэнт Макрон. Але, як я ўжо казала, вельмі важна, каб у Еўразвязу было адзінае кіраўніцтва і выразнае лідарства. Таму трэба вызначыць, хто менавіта павінен весці такія размовы і які агульны падыход павінен выкарыстоўваць Еўразвяз. Не ад імя асобнай краіны, а ад імя ўсяго Еўразвязу, выступаючы адзінай і моцнай пазіцыяй. Мы павінны дзейнічаць разам і мець чалавека, які будзе прадстаўляць і агучваць пазіцыю Еўразвязу. На мой погляд, менавіта гэтага цяпер не хапае. І, вядома, калі мы гаворым пра грамадзянскую супольнасць Беларусі, вельмі важна паказаць людзям, што мы на іх баку. Важна даваць ім сілы і надзею на будучыню, паказаць, што мы падтрымліваем іхняе імкненне да свабоды і дэмакратычных каштоўнасцяў. Пазітыўны погляд на будучыню – гэта, насамрэч, моя любімая тэма. Я лічу, што менавіта на гэтым нам варта больш засяроджвацца, я з вамі згодная. Я таксама думаю, што гэта была папераджальная размова. Гэта быў не званок з мэтай легітымізацыі Лукашэнкі, а хутчэй спроба перасцерагчы яго ад далейшай дапамогі Расіі. Яшчэ адзін прыклад таго, што ўжо адбывалася раней. 4 гады таму прэзідэнт Макрон таксама тэлефанаваў Лукашэнку, калі пачалося ўварванне, але гэта нічога істотна не змяніла. Лукашенко працягваў дапамагаць Пуціну ў вайне. Мы гэта ведаем. Вядома, беларускіх войскаў няма на поле бою ва ўкраіне, але гэта адбылося не дзякуючы Лукашэнку, а з іншых прычын. Я хочу вельмі коротка перайсці да іншай тэмы, але яна таксама вельмі важная, бо мы ўжо закранулі пытанне лідарства. Украіна не ўваходзіць у Еўразвяз, але гэта таксама прыклад лідарства, які я хацела б абмеркаваць. Прэзідэнт Зеленскі нядаўна запрасіў Святлану Ціханаўскую ў Кіеў. Гэта быў яе першы візіт у Кіеў пасля 2014
2020 года і пасля пачатку поўнамаштабнай вайны ў 2022 годзе. Тым, як вы ацэньваеце гэта? На працягу многіх гадоў Украіна паводзіла сябе больш асцярожна, бо, як мне здаецца, не хацела дадаткова раздражняць Лукашэнку. Што гэта візіт азначае для Беларусі, для беларускіх дэмакратычных сілаў, для Украіны і для ёй развязу? Для мяне гэта вельмі важная падзея, бо яна паказвае, што Зеленскі і Украіна нарэшце ўспрымаюць беларускую апазіцыю як сапраўднага і паўнавартаснага партнёра. Як вы ўжо адзначылі, раней яны дзейнічалі вельмі асцярожна. Яны захоўвалі каналы камунікацыі з рэжымам Лукашэнкі. Цяпер адбываецца амаль супрацьлеглае. Яны фактычна ігнаруюць рэжым Лукашэнкі і размаўляюць з апазіцыяй. І гэта, на мой погляд, добра. Я думаю, што для гэтага ёсць дзве прычыны. Па-перша, усё пачалося яшчэ ў студзені, калі яны сустрэліся ў Вільні. Але гэта таксама частка шырэйшай эвалюцыі, у рамках якой Зеленскі стаў значна менш асцярожным у адносінах да Лукашэнкі. Напрыклад, у лютым Украіна ўвяла санкцыі супраць Беларусі. Акрамя таго, былі ўсе гэтыя публічныя заявы пра тое, што Зеленскі папярэджваў Беларусь не ўмешвацца ў вайну. Гучалі нават словы пра тое, што ва Ўкраіны ёсць каля 500 цэляў Беларусі, па якіх яна можа нанесці ўдар. Таму можна бачыць, што Зеленскі сапраўды стаў дзейнічаць значна больш рашуча. Я думаю, што адна з прычынаў гэтага асцярога Украіны, што Беларусь можа паступова выйсці з міжнароднай изоляцыі. Адміністрацыя Трампа ўжо змягчыла частку санкцыяў супраць Беларусі, у тым ліку ў сферы ўгнаенняў, а таксама ў снежні пайшла на пэўныя крокі ў абмен на вызваленне зняволеных. Беларусь таксама фігуруе ў дыскусіях, звязаных з мірнымі ініцыятывамі Трампа, хоць не варта надаваць гэтаму занадта вялікае значэнне. Так, яны сапраўды запрасілі Лукашэнку, таму я думаю, што адна з рэчаў, якія цяпер робіць Зеленскі, гэта спроба паказаць, не варта легітымізаваць гэтага чалавека, бо гэта не той чалавек, з якім можна весці нармальны дыялог. І яшчэ адна прычына, на мой погляд, заключаецца ў тым, што Зеленскі проста стаў больш упэўнены ў сваіх дзеяннях. Мы бачым гэта па ўдарах беспілотнікаў па Маскве. Зеленскі стаў больш упэўненым і больш рашучым. І ва Ўкраіне, здаецца, прыйшлі да высновы, што стратэгія не правакаваць Лукашэнку асабліва не дапамагае, бо Лукашенко гэта, па сутнасці, марыянетка Пуціна. Дык навошта спрабаваць яго задобрываць? Ці будзе Беларусь яшчэ больш падтрымліваць Расію, залежыць не ад стаўлення да яе Украіны, а ад таго, што вырашыць Пуцін. Таму я думаю, што Зеленскі проста перастаў бачыць сэнс у спробах задобрываць Лукашэнку і вырашыў, што значна важней дэлегітымізаваць рэжым Лукашэнкі і, наадварот, легітымізаваць беларускую апазіцыю ў вачах беларускага грамадства. Мне таксама здаецца, што Лукашенко разумее, Украіна зноў пачынае перахопліваць ініцыятыву. І, вядома, калі Украіна наносіць удары далёка ўглыб тэрыторыі Расіі, яна таксама можа нанесці удар у адказ па аб'ектах у Беларусі. Гэта таксама адна з прычынаў, чаму я не вельмі баюся таго, што Беларусь або рэжым Лукашэнкі непасрэдна ўступяць у вайну. Па-першае, гэта было б вельмі небяспечна для беларускіх вайскоўцаў, якія не маюць баявога досведу. Адкрыццё новага фронту ў кірунку Кіева таксама было б вар'яцтвам, бо яны ўжо спрабавалі гэта зрабіць у 2022 годзе і пацярпелі няўдачу. І, як вы правільна адзначылі, гэта фактычна адкрыла б для Украіны магчымасць наносіць удары па беларускіх аб'ектах з дапамогай беспілотнікаў. Пры гэтым Украіна ўжо цяпер здольная наносіць удары па цэлях далёка ўглыб тэрыторыі Расіі. Таму Беларусь стала вельмі лёгкай мішенню для Украіны, і для Лукашэнкі было вельмі небяспечна ісці на такі крок. Мы абмеркавалі пытанні бяспекі, рызыку ядравай эскалацыі, палітыку Еўропы, у дачыненні да Менску і будучыні Беларусі ў рэгіёне, які хутка змяняецца. Дзякую Віргініюсу Сінкевічусу, Ніколе Бартушак і Тиму Газабруку за удзел у нашай дыскусіі. І дзякую вам за ўвагу.